Апроч цієї риби на калядным столе могуць быць грибочки, которые нарыхтавалі летом. Могуць быць вось нейкія квашаныя ці ферментаваныя, як зараз кажуць, гароднінкі. О, у мяне яшчэ адныя грибочки ёсць. Капуста квашаная, адна з галоўных страваў. Капуста сімвал адзінства. Заўсёды ставілі яе на калядны стол. Без капусты каляда не каляды. Фасоля могла быць. Маглі быць нават і галубцы, фаршыраваныя бульбаю і грибамі таксама. Бліны і варэннікі таксама важныя стравы на куццю, бо варэннікі гэта сімвал маладога месяца, а бліны гэта сімвал сонца. Карацей, гатаваць можна шмат чаго. Галоўнае, каб страваў на стале было 12. Яшчэ вельмі важна паставіць на стол адзін запасны прыбор. Гэта для таго, каб Ісус мог прыйсці у дом. Звычайная чалавечая версія для таго, каму няма з кім святкаваць каляды. У прынцыпе, гэта амаль адно і тое ж. Кажуць, госць у дом, Бог у дом. Карпа. Вось мы будзем сёння гатаваць запечанага карпа на падушцы з цыбулі. Вось у мяне ёсць карп, ён ужо разабраны, ёсць цыбулька, яечка, лімон і алей. Продукты, которые нам патрэбны. Ну, конечно, соль і перец яшчэ можна ўзяць, не забудзьцеся пра іх. І ўжо пачынаем. Цыбулю трэба парэзаць на крыжочкі. Цыбулю выкладаем на процівень, на паперу для выпякання у выглядзе той самай падушкі. Далей будзем рэзаць карпа. У мяне вось такая палоўка карпа і будзем класці яе на падушку. Але перад гэтым зробім некалькі надрэзаў. Вось так упоперак па спінцы. У гэтыя надрэзы пасля, як будзем падаваць карпа на стол, мы ўставім скрылёчкі лімону, каб дадаць больш яркага смаку нашай рыбе. Перец і соль трошкі трэба зверху прысыпаць нашу рыбачку і паставіць яе ў духоўку спачатку на 15 минут. Яечка трэба убіць у місачку і размяшаць раўнамерненька. Будзем ім змазваць карпа, каб на ім утварылася залацістая скарыначка. 15 хвілін дастаём рыбку з духоўкі і змазваем узбітым яечкам. Шмат не трэба, мы некалькі разоў будзем паўтараць такую працэдуру. Зноў ставім у духоўку на 10 минут. Ну і вось ён наш карп на падушцы з цыбулі, прыпраўлены лімончыкам, пасыпаны зялёнымі цыбулькамі. Гатовы, можна падаваць яго на калядны стол. Каза не супраць.